Чаркоўская сельская библиотека собраны багаты матэрыял аб ветэране Вялікай Айчыннай вайны Кляцоўскім Міхаіле Андрэевічу. Михаил Андреевич Кляцоўскі нарадзіўся 2 кастрычніка 1924 года ў беднай сялянскай сям'і ў мястэчку Горваль Рэчыцкага района Гомельскай вобласці. У 1941 годзе скончыў сярэднюю школу. Калі Горваль быў вызвалены ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, Кляцоўскі Михаил Андреевич, скончыўшы курсы радыстаў, пайшоў добраахвотнікаў на фронт. Конец войны Михаил Андреевич сустрэў на Нямецчыне под Берліном. Затым быў адпраўлены на далёкі ўсход, на японскі фронт. Пасля дэмабілізацыі па камсамольскай пуцёўцы быў накіраваны ў заходнюю Беларусь. У 1949 годзе паступіў у Віленскі педагагічны інстытут на завочнае аддзяленне гістарычнага факультэту і пачаў працаваць настаўнікам у школе. Спачатку настаўнікам пачатковых класаў у вёсцы Кавальчукі, затым дырэктарам Беразовскай школы ў Літве. З 1954 года по 1961 год дырэктарам Лаварышскай сярэдняй школы ў Літве. З 1961 года жыў і працаваў у Астравецкім раёне. Узнагароджаны шматлікімі ганаровымі граматамі за мужнасць і адвагу, праяўленую ў гады Вялікай Айчыннай вайны, за паспяховае навучанне і выхаванне падрастаючага пакалення. Михаил Андреевич Кляцоўскі ўсё сваё свядомае жыццё прысвяціў служэнню радзіме. Памер 11 верасня 1998 года.